Па дарозе памяці скрозь час і прастору. Цягнік перамогі зрабіў прыпынак у Віцебску. Унікальны музей на жалезных колах падарожнічае па рэйках саюзнай дзяржавы на працягу некалькіх гадоў. У экспазіцыйных вагонах пабывалі сотні тысяч чалавек. Чым чыгуначны праект прыцягвае наведвальнікаў, даведалася Марыя Дзікан. Дрыготкая ад снарадаў зямля і клін бамбавікоў у небе. Цягнік перамогі – месца, дзе вайну можна адчуць кожнай клеткай цела. Візуальныя эфекты, гукавое суправаджэнне і рэалістычныя дэкарацыі. Чыгуначны борт як партал у самы страшны час мінулага стагоддзя. У нас есть возможность того, что человек как будто окунается в атмосферу. То есть за счет разных решений и мультимедиа, и аудиогида человек погружается полностью в историю, которую рассказывает. Аудиогид сопровождает человека на протяжении всего пути, поэтому у него идет индивидуальная экскурсия, как будто бы. И таким образом он погружается в свои эмоции и в свои переживания, возможно, какие-то воспоминания. Ад брэсцкіх казематаў да нюрнбергскіх трыбун. Уся гісторыя Другой сусветнай вайны ў дзясятцы ключавых эпізодаў. Катаванні, вопыты, забойствы – гэта не прыдуманае Данте пекла, а створанае насамрэч фашыстамі на нашай зямлі. У меня оба деда воевали в годы Великой Отечественной войны. Конечно, я много слышал от них в разговорах, но такие экспозиции позволяют гораздо лучше это узнать. Незабываемые впечатления. Когда идешь по поезду, чувствуешь, что происходило тогда. Иногда было даже до слез. Апошні вагон спачатку здаецца падобным на першы, як і само жыццё да і пасля карычневай чумы. Вялікая перамога вярнула людзям надзею і радасць, але вайна забрала зашмат. І гэта боль, пра які трэба ведаць і памятаць. Проект «Поезд Победы» направлен в первую очередь на патриотическое воспитание. И каждый, посетивший его, узнает много нового. Даже те люди старшего поколения, по отзывам, узнают много из того, что осталось в архивах, что было скрыто и что было в свое время не рассказано. Не в первый раз посещаю экспозицию, но каждый раз это такие абсолютно нахлынувшие чувства. То есть ты в лицах видишь всю боль, всю вот эту трагедию, вся мировая война освещена. Мы видим, насколько это страшно и больно, и насколько важно сейчас в данной ситуации мировой сохранить вот этот хрупкий мир. Цягнік перамогі Віцебск сустрэў апошнім з абласных цэнтраў. На чарзе сталіца. Туды унікальны музей прыедзе да свята, якое цесна звязана з вялікай перамогай – Дня незалежнасці Беларусі, за якую самаахвярна змагаліся нашы продкі, дзеля нашай свабоды, за якую мы дзякуем, якой ганарымся. Марыя Дзікан, Станіслаў Дудзін, навіны Віцебск.